атрымаецца, не атрымаецца, атрымаецца, не атрымаецца. Атрымаецца! Праверю яшчэ раз. Атрымаецца, не атрымаецца, атрымаецца, не атрымаецца. Зноў атрымліваецца. Цудоўна! Прывітанне, Беята! Добрага ранку! Салют, сябры! А ў мяне ўсё атрымаецца. Што ўсё? Ты пра што? Я вырашыла праверыць добрыя прыметы. Калі ў мяне атрымалася вось так злучыць пальцы, тады не трэба хвалявацца. У мяне будзе добрая адзнака ў школе. Беята, а табе хвалявацца і так ніколі не трэба. Ты ўсё ведаеш і робіш лепш за ўсіх. Адным словам, на дзесятачку. Ой, у мяне такая складаная контрольная сёння. Ой, Беята, табе да контрольных баяцца. Ты ж можаш замест настаўніцы урокі даваць. Праўда, праўда. А давайте зараз і праверым, якой настаўніцай Беята можа быць. Толькі правядзем незвычайны урок. Ага, для самых разумных вучняў. А мне больш падабаецца, калі урокі вясёлыя. Сябры, а ў вашых садках і школах бываюць такія заняткі? Вядома, бываюць. І мы вас таксама запрашаем на наш вясёлы урок, які правядзе наша настаўніца Беята. Калі ласка. Дзякуй. Усе гатовыя? Вядома, гатовыя. Толькі я шпаргалачку бліжэй да сябе пастаўлю. Што? А што, са шпаргалкамі можна? Ну тады я пастаўлю бліжэй. Шпаргалкі і падказкі нам пакуль не спатрэбяцца. О, гэта мне вельмі падабаецца. Беята, давай звонок. Звонок будзе такім. Здаецца, што настрой маіх вучняў тое, што трэба. А можа нам больш сур'ёзнымі трэба стаць, га? Зусім не трэба. Чым больш вясёлымі вы будзеце, тым лепш навучанне пойдзе. Я хачу адказаць на першае пытанне. Можна? Адказваць не трэба, таму што мы пачнем урок з вясёлай размінкі. Ура! Вось гэта урок! Сябры, уставайце са сваіх канапаў і паўтарайце за нашай настаўніцай Беятай. Можаце ўзяць вось такія пампоны ці маленькія цацкі і пачынайце вясёлы танец. Пры гэтым напявайце любую мелодыю. А можна ніякай мелодыі не напяваць, а лічыць сабе. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Адна умова. Рабіць усё з усмешкай. Давайте яшчэ раз паўторым наш вясёлы ранішні танец. Размінка ў нас атрымалася на дзесятачку. А зараз я прапаную правесці урок музыкі. О, будзем іграць на якім-небудзь інструменце? Ой, а я граць не умею. Можа, што-небудзь іншае прыдумаем, а? А калі я прапаную вам трошкі паспяваць? О, цудоўная ідэя, цудоўная! Толькі давайте зробім так. Я буду адбіваць на барабане мелодыю, а вы паспрабуйце яе адгадаць і праспяваць. Уяўляю, які вялікі хор у нас атрымаецца. Калі ўсе гатовыя, я пачынаю. Будьце уважлівымі. Здагадаліся? Ну, сябры, падпявайце. І Саўка ды Грышка ладзілі дуду, каб павесяліцца, каб прагнаць нуду. І разам ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, каб прагнаць нуду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, каб прагнаць нуду. З гэтым заданнем усе вучні Добраранка справіліся на выдатна. А зараз самы час адпачыць. У нашай школе перапынак на мультфільм. Ура! Урок пачынаецца. Беята, толькі не гавары, што мы пачнем табліцу множання паўтараць, да слоўнікавыя словы на дошцы пісаць. Гэта дакладна мы рабіць не будзем. А вось вясёлыя заданні я вам абяцаю. А шпаргалкамі можна карыстацца? Лічу, што яны вам не спатрэбяцца. Настаўніца Беята, задавай свае вясёлыя пытанні. Я прапаную правесці урок біялогіі. О, гэты урок я вельмі люблю. Толькі гэта будзе незвычайны урок, а самы вясёлы, так? Вядома. І хто ведае правільны адказ,
можа не падымаць руку, а адразу адказваць. Нават калі атрымаецца хорам. Нават хорам. А хто жадае, можа праспяваць свой адказ. О! У нашай школе можна ўсё. Тады, паважаная настаўніца, мы чакаем вашых пытанняў. Назовіце самых вясёлых жывёл. Ой, а можна я першая адкажу? Вядома. Слухаем твой адказ, Кася. Самыя вясёлыя жывёлы – гэта 3 парсючкі з казкі ды кампанія брэменскіх музыкаў з любімага мультфільма. І гэта правільны адказ. Толькі гэтыя парсючкі? Асёл, сабака ды певень – казачныя персанажы. А я хачу пра сапраўдных смешных жывёл расказаць. За гэта трымаеш ад мяне нават 2 выдатныя адзнакі. Лесік, ты без шпаргалак адказваць будзеш? Яны мне не патрэбны. Але давайте я вам лепш раскажу і пакажу, каго я маю на ўвазе. Ого, у цябе і фотаздымкі самых смешных жывёл ёсць. Ёсць. І ведаеце, хто фотограф? Хто? О, а хіба ёсць варыянты? Вядома, што я падчас летніх канікул зрабіў цікавыя здымкі. Яны ў тваім камп'ютары? Давай глядзець. А ты тлумач іх, калі ласка. Ага. Так. Так. О, ведаеце, хто гэта? Гэта малпачка, якая толькі што вярнулася ад сырушніка. Відаць, што яна вялікая модніца. Гэтую малпачку клічуць імператарскі тамарын. І яна адрозніваецца ад сваякоў доўгімі прыгожымі вусамі. Ты такім вусатым кожны дзень да цырульніка трэба хадзіць. Імператарскія тамарыны і самі добрыя цырульнікі. Прычэсваць свае вусы – любімая справа малых і дарослых малпачак-тамарынаў. Лесік, а чаму ты не запрасіў такіх модніц да нас у Добраранак? Я запрасіў! Яны абяцалі завітаць на свае канікулы. Цудоўна! Папрашу іх навучыць мяне прыгожыя коскі заплятаць. Ну што, будзем працягваць урок? Будзем. Ой, прабачце. Што такое? Наш урок скончаны. Як? Мы ж толькі пачалі. Ага. Нашым гледачам у свае дзіцячыя садкі і школы час бегчы. Пята, паабяцай, што мы працягнем нашы вясёлыя урокі. Добра, абяцаю. Ой. А настаўнікамі могуць быць і самі гледачы. Ой, а растлумач, калі ласка, што для гэтага трэба? Даслаць нам цікавыя пытанні. А мы ўсім добраранкам паспрабуем знайсці адказ. Адрес добра памятаеце? 220 807, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электронным адрасам? Яго вы бачыце на сваіх экранах. Будзем чакаць вашых пытанняў. А зараз у нас ёсць некалькі хвілін, каб паглядзець мультфільм. Як настрой? Цудоўны! Няхай такім ён застанецца на ўвесь дзень. І не забывайцеся, сябры, што ў панядзелак зранку мы зноў сустрэнемся у нашым добраранку!